Замежныя госці жывой цікавасцю разглядаюць сямейныя фота на сценах цэнтра. Гэта людзі, для якіх Беларусь і ў прыватнасці Гомель сталі другім домам. Камусь часовым, для кагось назаўсёды. Пражывалі тут і тры сям'і з Сірыі, якія яшчэ ўзімку атрымалі ўласнае жыллё. Дарэчы, менавіта гэтай нацыі належыць сумны рэкорд. На сёння ў свеце налічваецца каля 4 мільёнаў сірыйскіх бежанцаў. На сегодняшний день около 100 сирийских сирийцев попросили убежище в Республике Беларусь, и эта страна является второй страной по происхождению после Украины по запросу убежища в Республике Беларусь. С помощью нашего партнерского общественного объединения мы сопровождаем, предоставляем юридическое сопровождение, помогаем устраивать детей в школы, в детские сады, помогаем им с поиском работы, и мы также выплачиваем им ежемесячное пособие. Спадарыня Эуліна Біет Юсеф родам з Сірыі. У Беларусі знаходзіцца ўжо 14 гадоў і ўвесь гэты час займаецца дабрачыннасцю. Умовамі для пражывання сем'яў бежанцаў у цэнтры госця задаволеная. Прасторная кухня, спальныя пакоі, пральня, камп'ютарны клас. Ёсць нават бясплатны інтэрнэт па вай-фай. Аднак захапленні ў дызайнера адзення Эўлін выклікаюць лялькі ў нацыянальных касцюмах. Прадмет творчасці наведвальнікаў гуртка «Рукадзелле», які дзейнічае пры цэнтры. У размове з журналістамі закранаецца галоўная тэма. Як у цэлым Беларусь і беларусы прымаюць сірыйскіх бежанцаў? Не здаралася ці сутыкацца з непрыязню на расавай глебе? Конечно, беженцы, сирийские беженцы, они их встречали в разных странах, не могу сказать, везде хорошо, да? Люди бывают разные, народы разные, страны разные. Но, по крайней мере, в Беларуси, что я видела, это очень хорошо в любом стране есть, но их мало. Но когда они их очень мало, мы их не читаем даже. Когда добро побеждает, чем зло, ну, значит, добро победило в Беларуси, слава Богу. Руслан Пролясковский, Валерий Гапанько, телерадио, компания «Гомель».